Кніга прарока Эзекіеля, раздзел 37. Супачыла на мне рука Господа, і вывеў ён мяне ў духу Господа, і паставіў мяне сярод даліны, якая была поўная костак. І абвёў ён мяне па іх вакол, а вось было іх на паверхні даліны вельмі многа, і былі яны дужа сухія. І сказаў ён мне: «Сын чалавечы, як лічыш, ці косткі гэтыя вернуцца зноў да жыцця?» А я сказаў: «Господі Божа, ты ведаеш». І сказаў ён мне: «Праракуй над гэтымі косткамі і скажы ім: сухія косткі, слухайце слова Господа». Вось што кажа Господ Бог гэтым косткам: «Вось я ўвяду ў вас дух, і будзеце жыць. І звяжу вас жыламі, і зраблю, што абрасцеце вы целам, ды абцягну вас скурай і дам вам дух, і будзеце жыць, і зразумееце, што я Господ». І я праракаваў, як ён мне загадаў. А калі я праракаваў, падняўся шум, і вось грукат, і косткі набліжаліся да костак, кожная да сустава свайго. І ўбачыў я, і вось на костках з'явіліся жылы і цела, і на іх была нацягнута скура, але духа яны яшчэ не мелі. І сказаў ён мне: «Праракуй да духа, праракуй, сын чалавечы, і кажы духу: вось што кажа Господ Бог. Ад 4 вятроў прыйдзі дух, і дыхні на гэтых забітых, каб ажылі». І я праракаваў, як загадаў ён мне, і ўвайшоў у іх дух, і ажылі, і сталі на ногі свае, войска дужа вялікае. І сказаў ён мне: «Сыне чалавечы, косткі гэтыя, гэта ўвесь дом Ізраіля. Яны кажуць: высахлі косткі нашы, і прапала надзея наша, і загінулі мы. Дзеля таго праракуй і кажы ім: гэта кажа Господ Бог. Вось я адкрыю вашы магілы, і выведу вас з магіл вашых, народ мой, і ўвяду вас у зямлю Ізраіля. І зразумееце вы, што я Господ, калі я адкрыю магілы вашы, ды выведу вас з магіл вашых, народ мой. І дам я вам духа майго, і вы ажывяце, і завяду вас у зямлю вашу, і будзеце ведаць, што я Господ. Я сказаў і спаўняю, кажа Господ Бог. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: «І ты, сын чалавечы, вазьмі сабе кавалак дрэва і напішы на ім: Юдэі і ізраільцам яе сябрам. І вазьмі другі кавалак дрэва і напішы на ім: Язэпу, дрэву Ефраіма, і ўсяму дому Ізраіля яго сябрам. І злучы іх сабе адно з адным у адзін кавалак дрэва. І ў руцэ тваёй будуць яны адзіным цэлым. А калі ў цябе будуць пытацца твае землякі, кажучы: ці не скажаш ты нам, што праз гэта маеш на думцы? Скажы ім: гэта кажа Господ Бог. Вось я вазьму дрэва Язэпа, што ў руцэ Ефраіма, і пакаленні Ізраіля, пакаленні, якія злучаны з ім, ды прыкладу іх разам да дрэва Юды, ды зраблю іх адным дрэвам, і ў руцэ маёй яны будуць адным. А кавалкі дрэва, на якіх будзеш пісаць, будуць перад іх вачамі ў тваёй руцэ. І скажы ім: вось што кажа Господ Бог. Вось я вазьму ізраільцаў пасярод народаў, да якіх яны пайшлі, і збяру іх з усіх бакоў, і ўвяду іх у сваю зямлю. І зраблю іх адным народам у зямлі ў гарах Ізраіля. І адзін цар будзе над усімі валадарыць, ды ўжо не будуць яны ўтвараць два народы, і ўжо не будуць падзеленыя на два царствы. І не будуць яны апаганьвацца сваімі ідаламі, і агіднасцямі сваімі, і ўсякімі злачыннасцямі сваімі. І я вызвалю іх ад усякай іх нявернасці, якой яны зграшылі, і ачышчу іх, і будуць маім народам, і я буду іх Богам. І паслугач мой Давід будзе царом над імі, ды ўсе яны будуць мець аднаго пастыра. Жыць будуць паводле маіх законаў, і прыказанні мае берагчы будуць, і будуць выконваць іх. І будуць жыць на зямлі, якую даў я слузе майму Якубу, на якой жылі бацькі іх, і на ёй жыць будуць яны і сыны іх, і сыны сыноў іх аж у вечнасць, і Давід, паслугач мой, будзе іх валадаром навек. І заключу з імі запавет міру, будзе гэта вечны запавет з імі, і ўмацую іх, і памножу, і мая святыня будзе сярод іх назаўсёды. І будзе месца прабывання маё між імі, і я буду іх Богам, і яны будуць маім народам.
І пагані даведаюцца, што я Господ, які асвячае Ізраэль, калі мая святыня будзе сярод іх назаўсёды.